Прывітанне! Гэта крынж тыдня. Праграма на Еўрарадыё, дзе мы смяемся з нахабнай махровай прапаганды. Сёння ў нас крынжаціна ад фанатаў Сталіна і агітацыйная песня пра Лукашэнку. Паехалі. Так званыя выбары ўсё бліжэй, і кандыдат у прэзідэнты Сергей Сыранкоў выступіў са сваёй праграмай па тэліку. І крынжа там хапае. А что яшчэ чакаць ад лідара беларускіх камуністаў? Сегодня мы должны героизировать социализм, вернуть правду о героической роли вождя трудового народа Иосифа Виссарионовича Сталина. Что? Няўжо расказаць пра сталінскі тэрор, массовые рэпрэсіі і галадамор? Не. Увековечить его память. А яшчэ ён прапанаваў прызнаць стары сцяг і герб нацыянальна-культурнымі каштоўнасцямі краіны. Але не трэба радавацца. Гутарка не пра БЧБ и не про погоню. Признать государственную символику СССР и БССР национально-культурными ценностями страны. Сыранкоў нечакана выступіў супраць руса-турыстаў Беларусі. Но и предлагается запретить деятельность казино и азартных игр. Неяк зусім не па-брацку. Яшчэ адзін фанат Сталіна занепакоіўся, што ў свеце шмат войн і так шмат грошай сыходзіць на ўзбраенне. Что в мире больше 50 войн, сколько уходит на вооружение, сколько уходит на снаряды, на ракеты, на дроны. На дроны вообще тут не выложишь, там миллиарды и миллиарды и миллиарды и так далее. Рост зброі ў свеце нас таксама непакоіць. Напрыклад, Беларусь за год павялічыла бюджэт на абарону ажно на 32%. Павелічэнне вытратаў на абарону не засталося незаўважаным сярод беларусаў. И вот за все спасибо президенту, что нелегкий труд взял на себя. Он Беларусь нашу оберегает. Мы, белорусы, кланяемся тебе, что Беларусь нашу оберегает. Мы, белорусы, кланяемся тебе. Да агітацыі за Лукашэнку далучылася нейкая жанчына, якая прысвяціла яму песню падзяку. А в 6 часов мы едем на работу, и дружно мы комбайны ведем. А нам звонят, что едет Лукашенко, и с удовольствием его мы ждем. А нам звонят, что едет Лукашенко, и с удовольствием его мы ждем. Месцы, дзе заўсёды радыя Лукашэнку. Расія, Азербайджан, поле. И вот на поле приехал Лукашенко, и другой он комбайном идет. А он за руль садится и с улыбкой, и комбайн ровно он ведет. А он за руль садится и с улыбкой, и комбайн ровно он ведет. Ну, хоць нечым умее кіраваць Лукашенко. А Лукашенко все робить умеет, умеет жать, умеет и пахать. Своей душой, своим ласкавым сердцем людей с любовью умеет привлекать. Да крымінальнай адказнасці. А мы у многих странах побывали и хотим, друзья, вам дать ответ, что президентов мы видали много, но Лукашенко лучше в мире нет. Что президентов мы видали много, но Лукашенко лучше в мире нет. Многія краіны наведалі, многіх прэзідэнтаў пабачылі. Ельцына, Пуціна, Мядзведзева, Пуціна. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых праўдзівых навінаў.